Як Лінкін Парк не сабралі Мінск-арэну? Гэта адбывалася ў Беларусі. У жніўні 2015 года Мінск-арэна прымала адзін з галоўных рок-гуртоў планеты Лінкін Парк. Памятаеце такое? Канцэрт наведалі каля 13,5 тысяч чалавек, але выглядае на тое, што шоу не прынесла прыбытку. Падрыхтоўка была маштабнай. Лінкін Парк прыбылі са сваім шэф-кухарам, а ў райдары запрасілі 5 асобных грымёрак і арганічнае харчаванне. Паелі добра, але з выступам не заладзілася. Па-першае, гурт выйшаў на сцэну толькі праз гадзіну пасля разагрэву, а гук на першых 3 песнях быў ніяк на DVD. Акрамя таго, частку фанатаў, якія набылі даражэйшыя білеты на танцпол, абурала тое, што іх зону аб'ядналі з таннейшай. Атрымалася, што людзі заплацілі больш, але не атрымалі ніякіх пераваг. Але ўражанні ад канцэрта засталіся ў большасці добрыя. Публіка актыўна ўдзельнічала ў флешмобах, а Чэстер Беннінгтон спускаўся ў фан-зону. Гледзячы на маштаб і сусветную вядомасць музыкаў, канцэрт не стаў аншлагавым, шмат білетаў засталося непрададзенымі. Гэта значыць,